Вітаю! Ви глядзіце штотыднёвы выпуск навін палка Каліноўскага. Батальён «Літвін» увесь тыдзень працаваў на двух накірунках фронту – херсонскім і харкаўскім. Ваяры праводзілі аэравыведку, працавалі мінамётныя і кулямётныя разлікі. На мінулым тыдні батальён «Волат» усё так жа працаваў у Бахмуце. Ваяры выконвалі баявыя задачы, падрабязнасці якіх мы не можам раскрываць. Полковое подразделение БПЛА імя Мікіты Краўцова праводзіла аэравыведку пазіцый ворага і карэктыроўку артылерыі. Матарызаванае падраздзяленне палка Каліноўскага падчас выканання выведкі выявіла палявы склад БК і падбітую тэхніку ворага. На дадзены момант вядзецца падрыхтоўка аперацыі па вывазе тэхнікі з зоны баявых дзеянняў. БК з палявога складу папоўніла запасы палка Каліноўскага. Медрота палка Каліноўскага працуе на херсонскім і бахмутскім напрамках. Плануецца сумесная праца з медыкамі сумежнага падраздзялення. Страт і параненых на мінулым тыдні няма. У палка Каліноўскага з'явілася цяжкая артылерыя. Менавіта МСТ-Б стала на ўзбраенне палка. На мінулым тыдні ваяры будучага разліку скончылі навучанне і правялі першыя пострэлы з гарматы. Рэпартаж з палігона і ўсе падрабязнасці вы можаце знайсці ва ўсіх афіцыйных сетках палка. Дзякуй за ўвагу і да сустрэчы ў наступны панядзелак. Жыве Беларусь! Слава Ўкраіне!